партнёр праграмы кампанія МТС. Якасная і надзейная мабільная сувязь па ўсёй Беларусі. Энцыклапедычныя даведнікі кажуць аб тым, што назву сваю Ваўкавыск атрымаў ад гэтай вось рэчкі, якая працякае праз мястэчка. А рэчка гэтая завецца Ваўкавыя. У Ваўкавыску, панове, ёсць 3 старажытныя гары колішнія. Адна вось гэтая гара побач называецца Муравейнік, на якой я стаю, завецца Шведская, і вось тая гара называецца Замчышча. Ваўкавыск, панове, быў гаспадарскім месцам. Ну, гэта значыць, што над ім не было ўлады аніякіх магнатаў, самакіравання. Падчас Першай сусветнай вайны касцёл быў вельмі пашкоджаны. Ваўкавысцы сабралі грошы і сваімі намаганнямі ў 1929 годзе касцёл адрамантавалі. І вось таго часу ён ніколі не зачыняўся. І нават за саветамі гэты касцёл дзейнічаў. І вось у Ваўкавыску, панове, у музеі знаходзіцца самая вялікая у нас на Беларусі калекцыя экспанатаў, прысвечаных вайне 1812 году. Дзень добры, панове! Ну, як і абяцаў, мы зноў з вамі у Ваўкавыску. І вось пакуль я чакаў тут вас цэлы тыдзень у Ваўкавыску, каб сустрэцца з вамі, мне распавялі яшчэ адну цікавую легенду аб тым, чаму называецца гэта мястэчка Ваўкавыск. Значыць, адзін дзядзька мне тут распавёў, што калісьці, кажа, тут жылі хлапец і дзяўчына. І вось яны пакахалі адзін аднаго. Кажа, усе хлапца звалі, не памятае, а дзяўчыну, кажа, звалі Марына. І вось бацькі гэтай Марыны надта ж супраць былі, каб яна ішла замуж за гэтага хлапца. І вось Марына не паслухалася бацькоў і ўцякла за тым хлапцом у лес. Там яны пабудавалі сабе хатку і сталі там жыць. Але бацькі Марыны настолькі раззлаваліся на іх, што ўзялі і праклялі і яе, і яго, і ператварылі іх у ваўкалакаў. Так яны, кажуць, ваўкалакамі і бегалі ўсё жыццё па лесе. А там, дзе стаяла іхня хатка, кажуць, узнікла паселішча, якое людзі пачалі называць Ваўкавыск. I've never been here before anyway. It's the wine in my feet that's to blame. Settled down in the mud, giving everybody blood. It's not such a beautiful thing to do. Left the castle in Spain in an ambulance all the way. У 1905 годзе, панове, у Ваўкавыску адбыўся бунт, які ўвайшоў у энцыклапедыю па гісторыі Беларусі як Ваўкавыскае паўстанне 1905 году. А справа тут была такая. У 1905 годзе ж ішла руска-японская вайна. Ну і вось з Ваўкавышчыны на гэту вайну набралі новабранцаў, і тут у Ваўкавыску трымалі іх перад адпраўкай жа ў армію. Ну і, кажуць, утрыманне было вельмі дрэннае. Мяса давалі сапсаванае, сала наогул яны не бачылі, усё, што з сабой з вёскі ўзялі, яны тут з'елі. Ну, а хлопцы маладыя, здаровыя, і тады яны тут узнялі бунт. Ну і першае цікава, што разграмелі, гэта 3 вінагарэлачныя крамы. Ну, гарэлкі хлопцы ўзялі з віном, трэба ж закусіць, яны яшчэ разграмелі 2 харчовыя крамы. Ну і тады тут вызвалі гарнізон ваенны, который стаяў у Ваўкавыску. Але час быў рэвалюцыйны, і гэтыя салдаты падтрымалі паўстанцаў. Ну і карацей, усё ўціхла толькі тады, калі са Слоніма сюды прыслалі яшчэ дадатковыя ваенныя сілы. І вось тады такі ўсё ўціхла, і 50 чалавек нават было арыштавана.
Вось ужо колькі, панове, гадоў я вандрую па Беларусі, і маім адзіным тэлефонным спадарожнікам гэта з'яўляецца кампанія МТС. Таму што МТС – гэта якасная і надзейная сувязь. Пачатак 20-го стагоддзя – гэта, панове, цяжкія часы былі. Вось у Ваўкавыску там за 5 гадоў з 15-го, недзе з 1915 по 1920 год улада мянялася разоў 7. Ну, як памятаеце, у тым фільме «Свадьба ў Малінаўцы» там дядька шапку мяняў, казаў, улада мяняецца. Вось тое самае тут было. То немцы, то бальшавікі, то палякі, то зноў немцы, бальшавікі. Але вось у 20-м годзе сюды ўжо прыйшлі палякі, і тут яны засталіся аж на 20 гадоў. Ваўкавыск стаў цэнтрам Ваўкавыскага павета Беластоцкага воеводства. А вось тут, панове, у гэтым доме знаходзілася павятовая ваўкавыская управа. І вось расказваюць, што ў управу на працу бралі не толькі тых, хто разумеў па-польску, але і тых, хто ведаў беларускую мову. Ці тут казалі, хто размаўляў папросту. Ну, папросту, ну, без выпендрожа там розны, там, «цо пан мовіць», «цо пан хце». Неадназначна сустрэлі ваўкавысцы змену ўлады ў сваім горадзе. Шматлікія жыхары падтрымалі камуністаў, але ж значная большасць падтрымала менавіта польскую дзяржаву і маршала Юзафа Пілсудскага. Гэта былі і палякі, і беларусы, і яўрэі, бо абяцаў маршал адрадзіць Рэч Паспалітую, у якой Беларусь і беларускі народ зойме пачэснае месца. І вось змагаліся яны ўсе плячо да пляча у войску польскім у сфарміраваных беларуска-літоўскіх частках. А за польскім часам, панове, у Ваўкавыску пражывала 17 тысяч чалавек. І вось 7 тысяч гэтых 17 гэта былі яўрэі. Тут было аж 3 сінагогі, а таксама была яўрэйская больніца. Але ўсё гэтай больніцы дапамогу маглі атрымаць і яўрэі, і хрысціяне. Дарэчы, вось з Ваўкавыска паходзяць 2 сусветна вядомыя шахматысты. Гэта Блюменфельм і Давід Яноўскі. А таксама тут нарадзіўся Фархафцік. Ён у Ізраілі быў міністрам па справах рэлігіі. Адсюль з Ваўкавыска паходзіць і Голамб, які, можна сказаць, заклаў ізраільскія ўзброеныя сілы. Ну і спіс гэты вельмі доўгі, панове. Але вось з яўрэйскіх гэтых сінагог на сённяшні дзень ні адна не захавалася. Захавалася толькі старажытная вось гэта яўрэйская бальніца.
У 1863 годзе, панове, на Беларусі, Польшчы і Літве пачалося паўстанне, мэтай якога было пазбавіцца ад улады расійскай імперіі. І вось ваўкавысцы ў гэтым паўстанні прынялі самы актыўны ўдзел. І не так даўно на вайсковых могілках ваўкавысцы паставілі вось гэты крыж у памяць аб загінуўшых сваіх земляках у гэтым паўстанні. Адным з кіраўнікоў паўстання Кастуся Каліноўска быў ураджэнец Ваўкавышчыны Густаў Стравінскі. Гістарычная даведка. Густаў Стравінскі нарадзіўся ў 1837 годзе. Прыняў актыўны ўдзел у паўстанні 1863 года. Да паўстання служыў на вайсковай службе. Вясной 1863 года сфарміраваў і ўзначаліў ваўкавыскі паўстанскі атрад. Удзельнічаў у баі супраць урадавых войск у Мелавіцкай бітве. Некаторы час пры атрадзе Густава Стравінска знаходзіўся галоўны штаб Гродзенска воеводства на чале з Духінскім і Урублеўскім. Густаў Стравінскі быў прызначаны ваенным начальнікам Ваўкавыска павета. Восенню распусціў свой атрад і выехаў за мяжу. У Ваўкавыску, панове, жылі і каталікі, і праваслаўныя, і былі тут і уніяты. Тут, акрамя касцёла праваслаўнай царквы, была яшчэ і уніяцкая царква. І стаяла тая царква вось тут якраз на гэтым месцы, на ўскрайку Ваўкавыска. І пабудавана, кажу, та царква была яшчэ ж недзе на пачатку 18 стагоддзя. Але вось пасля шляхецкага паўстання 1831 года, калі усе уніяты падтрымалі паўстанцаў, гэта царква была зруйнавана. Але вось не так даўно на месцы, дзе стаяла гэтая уніяцкая царква, мясцовыя жыхары Ваўкавыска паставілі вось гэты памятны знак, крыж і гэты камень. І паставілі гэты знак тут яшчэ і таму, што ў 1939 годзе, калі вось сюды ў Ваўкавыск прыйшлі саветы, то энкаведысты вось сюды прыводзілі бязвінных людзей, якіх яны падазравалі ў тым, што тыя, маўляў, неправільна думаюць аб савецкай уладзе, і тут гэтых людзей расстрэльвалі. Трэба сказаць, панове, што ў Ваўкавыску самым першым хрысціянскім храмам тут з'явіўся не касцёл, а менавіта праваслаўная царква. Праваслаўная царква ў Ваўкавыску была пабудавана яшчэ аж у 11 стагоддзі на Замкавай гары. І вось археолагі, якія раскапалі рэшткі той царквы, кажуць, што та царква была вельмі прыгожая, велічная. Ну а вось гэтая свята-мікольская царква тут з'явілася толькі пасля паўстання Кастуся Каліноўска. Ой, шли, пройшли, да трыян галовы, што вялі яны душу грэшную. Ой, што жа ты, душа, мимо раю пройшла. Ой, чым жа ты, душа, провинилася, чи за скупостью
11 листопада 1918 года Польшча атрымала сваю незалежнасць. І вось тады было створана войска польскае, і тады ж пачалася вайна паміж Польшчай і савецкай Расіяй за аднаўленне Польшчы ў межах былой Рэчы Паспалітай. Ну і вось гэтая вайна цягнулася 2 гады, з 1918 па 1920. І за гэтыя 2 гады палегла вельмі шмат народа як з аднаго, так і з другога боку. І вось тут, на ўскрайку Ваўкавыска, захаваліся вайсковыя могілкі, дзе пахаваны як польскія афіцэры-жаннеры, таксама тут пахаваны і чырвонаармейцы. Падчас Другой сусветнай вайны, панове, у Ваўкавыску вось тут было вельмі моцна беларускае падполле. А ў лясах Ваўкавышчыны дзейнічала, так званая беларуская народная партызанка. Гэта былі такія беларускія партызаны, якія змагаліся як супраць фашыстаў, так і супраць саветаў. І яны, кажуць, мелі вельмі моцную падтрымку, бо партызаны гэта яны баранілі мясцовае насельніцтва ад рабаўніцтва і ад вывазу ў Германію на прымусовыя працы. Новы гераічны перыяд у гісторыі Ваўкавыска – гэта Вялікая айчынная вайна. Горад быў захоплены нямецка-фашысцкімі захопнікамі 28 чэрвеня 1941 года. Пасля ярасных бамбардзіровак гораду германскай авіяцыяй і жорсткіх абарончых баёў, у якіх прымаў удзел і знакаміты савецкі ваенны інжынер Дмітрый Карбышаў. Адразу пасля акупацыі насельніцтва Ваўкавыска мужна пачало змагацца з захопнікамі. Былі арганізаваны падпольныя арганізацыі, як польскія нацыянальныя, так і савецкія. Партнер программы – компания МТС. Якостная и надежная мобильная сувязь по всей Беларуси. Je l'ai vue près d'un laurier, elle gardait ses blanches brebis. Quand j'ai demandé d'où venait sa peau fraîche, elle m'a dit:
c'est de rouler dans la rosée qui rend les bergères jolies. Mais quand j'ai dit qu'avec elle je voudrais y rouler aussi, elle m'a dit d'aller siffler là-haut sur la colline, de l'attendre avec un petit bouquet d'églantines. J'ai cueilli des fleurs et j'ai sifflé tant que j'ai pu. J'ai attendu, elle n'est jamais venue. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. À la foire du village, un jour je lui ai soupiré que je voudrais être une pomme suspendue à un pommier, et qu'à chaque fois qu'elle passe, elle vienne me mordre dedans. Mais elle est passée tout en me montrant ses jolies dents. Elle m'a dit... Вось гэты, панове, вялізны дом сюды быў перавезены ў Ваўкавыск пасля Другой сусветнай вайны. А раней ён стаяў у маёнтку Жлобаўцы і пабудаваны ён быў Міклашевічамі. І вось у сям'і Міклашевічаў у маёнтку Жлобаўцы нарадзілася вось у гэтым доме наша знакамітая беларуская паэтэса Ларыса Геніюш. У свой час, дарэчы, Ларыса Геніюш скончыла Ваўкавыскую гімназію. І вось ваўкавысцы сказалі, што яны прыкладуць усе намаганні, каб вось на гэтым доме з'явілася шыльда ў гонар Ларысы Геніюш. Энцыклапедычная даведка. Геніюш Ларыса Антоновна нарадзілася 27 ліпеня 1910 года у маёнтку Жлобаўцы. Скончыла Ваўкавыскую гімназію. Выйшла замуж за ураджэнца з Эльвы Яна Геніюша, з якім з 1937 па 1948 год жыла ў Празе. Была сакратаром прэзідэнта Беларускай Народнай Рэспублікі Васіля Захаркі. Вершы пачала пісаць у гімназіі. Друкавацца пачала ў 1939 годзе. У беларуска-берлінскай газеце «Раніца». Першы зборнік твораў «Ад родных ніў» выйшаў у Празе у 1942 годзе. У 1948 годзе Ларыса Геніюш была арыштавана разам з мужам і асуджана на 25 гадоў зняволення. Вызвалена датэрмінова у 1956 годзе, але не была рэабілітавана. Жыла ў Зэльве, друкавалася пры падтрымцы Уладзіміра Караткевіча і Максіма Танка. Памерла ў 1983 годзе. У сваіх успамінах Ларыса Геніюш узгадвае, як польскія ўлады адносіліся да праяву беларускага ў Ваўкавыску, да іншадумцаў. Даходзіла нават да зверскага збіцця беларускіх патрыётаў у паліцэйскім пастарунку. Асабліва, калі яны затрымліваліся падчас правядзення мірных дэманстрацый і пратэстаў. У нас на Беларусі, панове, вось назоў такіх як Ваўкавыск, звязаных з ваўкамі, вельмі шмат. І вось трэба сказаць, што нашы продкі колісь вельмі шанавалі гэтага звера і ваўкоў лічылі ляснымі багамі. І кажуць, што апекаваўся ваўкамі колісь святы Юрый. Вось і бывае і сёння яшчэ кажуць, што вось калі чалавеку пашанцуе ў нечым добра, да гавораць, што от, мусіць яму дзесь воўк дарогу перабег. Так што, панове, калі вам воўк перабяжыць дарогу, не пужайцеся, гэта да шчасця. Да пабачэння!